Аўторак 20 жніўня. Вітаю шаноўнае гаспадарства. З вами Віталд Ціўчык. Запрашаю на Белсадзум. Танк пад беларускім сцягам. Беларусы ў захапленні ад відэа, апублікаванага Белсатам. Рэжым вызваліў прынамсі 7 палітвязняў, але суды і арышты працягваюцца. На Гомельшчыне за падтрыманне Ўкраіны судзяць былога міліцыянта. А ва Ўкраіне прагаласавалі за забарону расійскай праваслаўнай царквы. Ці ўзор гэта для Беларусі? Размаўляем з тэолагам. Будзем сустракаць кветкамі ў Беларусі, чакаем на вуліцах Менску. Прыблізна такія рэакцыі выклікала відэа танка з чырвона-белым сцягам, якое наш тэлеканал эксклюзіўна апублікаваў напярэдадні. Беларусы добраахвотнікі з аддзялення эвакуацыі бранятэхнікі ТУР 225-га асобнага штурмавога батальёну ЗСУ удзельнічалі ў першай хвалі прарыву ў Курскую вобласць Расіі. Маё ўяўленне, як да месца выкарыстоўваць нацыянальны сцяг за мяжой, было паказана учора на Куршчыне. Бел-чырвона-белы сцяг на трафейным танку ў Курскай вобласці. Денацыфікацыя РФ. Зайшлі ў Курскую вобласць, зойдуць і ў Беларусь. Лукаш срочно стрелочки на картах перерисовывает. Красота. Ждем такое в Минске. Это настоящие белорусы, герои своей страны. Фронтовое. В Курской области танк под бело-красно-белым флагом. Живе Беларусь! Гаспадарства, з намі на сувязі легендарны беларускі музыка Піт Паўлаў. Піт, вітаю вас. Прывітанне. Запрасіў я вас пракаментаваць гэтую тэму не толькі таксама як музыку, але як сапраўды такога актыўнага беларуса, чалавека, які дапамагае таксама беларускім добраахвотнікам. Вы неаднаразова былі ў Кіеве. І хацеў запытаць вашае меркаванне пра тое, чаму ўсё ж такі нам, беларусам, так моцна спадабалася гэтае відэа, дзе танк едзе пад нацыянальным сцягам. Ну, слухайте, тут не трэба шмат гадаць. Зразумела, што кожны з нас хацеў бы, каб быў такі танк у 2020 годзе на нашым баку. Тады б все зараз было па-іншаму. Па-першае, не было б гэтай вайны, а па-другое, мы б ужо 4 гады жылі у вольнай краіне, будавалі бы сваю ўласную краіну у сабе ўдома і все, што да этого тычыцца. Таму, канешне, это выклікае на інстынктыўным узроўні, на ўзроўні жывёлы адразу падтрымку і такую прыемнасць. Чыста інстынктыўна. Мяне менавіта так закладзена, але з кім бы я не абмяркоўваў гэтую падзею, калі мы бачым БЧБ, адразу ўзнікае вось такое прыемнае ўражанне. Памятаем, што ў 2020 годзе ўсё ж такі бальшыня пратэстоўцаў старалася пазбягаць нейкіх такіх гвалтоўных дзеянняў. Людзі сапраўды верылі ў тое, што магчыма нешта змяніць у краіне мірным спосабам, такім спосабам цывілізаваным, без праліцця крыві. І, напэўна, гэта такая вельмі добрая інтэнцыя. Аднак вось падаецца, што чым больш рэжым цісне, чым больш ён не дае нейкага выхаду людзям, тым больш людзей як бы мараць пра тое, каб і сіла з'явілася на нашым баку. Слухайте, я лічу, што гэта не супрацьстаўленне, а наадварот, гэта дзве бакі аднаго таго ж медалю. Бо калі б мы тады, вось тады, мы выйшлі не ведаю, з кактэйлямі Молатава, з нейкімі ламамі ці з нейкімі кіямі, без сапраўднай зброі, то нас было бы, не ведаю, 5 тысяч, 10, нехай 15 тысячаў, хаця это уже такія лічбы досыць вялікія. Але з намі не было б Ніны Багінскай, з намі не было б Машы Калеснікавай, з намі не было б гэтых жанчын у белым, не было б цяжарных жанчын, з намі не было б мільёна чалавек, якіх я бачыў, 500 000 я бачу за сваёй спіной. Вось гэта 20, калі там 26, здаецца, 16-го, вось я бачыў 500 000.
а по ўсёй краіне, ну, это не перабольшанне, выйшла недзе 1 мільён. А звычайна вось да такога, ну, гвалтона пратэсту варты, ну, там 5-6 тысяч чалавек, 7 тысяч чалавек. Вось, і зараз гэтыя людзі, пасіянарыі, маладыя мужчыны, яны все знайшлі шляхі, яны зараз ва ўкраіне, яны са зброяй у руках, але гэты ресурс, гэты бясцэнны ресурс падчас вайны, ён бы не даў магчымасці праявіцца, ну, ўсёй краіне. І я б дагэтуль лічыў, што нас вось так мала. А так я на ўласныя вочы ўбачу, што на маім баку ўсе, 99,9%. Я в адрозненне ад усіх астатніх лічу, што на тым баку проста няма ніводнай асобы. І сам Лука дакладна ведае, што ён прайграў, і што вось гэтыя все ягоныя рухі, гэта жывёла ратуе сваё жыццё. Ён дакладна ведае, што ён прайграў і што шанса ніякага няма, ён проста адцягвае свой канчатак. Ну, і будзе адцягваць, таму што зараз аб'ектыўна сіла на яго баку. Вось мы тут разважаем таксама пра тое, чаго хочуць беларусы, як беларусы рэагуюць вось на гэтую падзею, пра танк пад чырвона-белым сцягам. А на вашу думку, што увогуле вось думаюць тыя беларусы ці тыя людзі, якія знаходзяцца ў сістэме, вось усе гэтыя там міліцыянты, якія проста на бяззброеных людзей накідваюцца з аўтаматамі. Вось мы кожны тыдзень чытаем справаздачы ад праваабаронцаў, якія вось так катуюць людзей. Няўжо вось яны не баяцца, што яны скончаць на лаве падсудных і, ну, прыйдзецца адказваць за ўсе свае ўчынкі? Слухайте, ну, маё ўражанне, што проста у гэтых людзей не хапае інтэлекту, каб зразумець наступствы сваіх дзеянняў. Вот просто не хапае інтэлекту. Ім здаецца, я шмат разоў чуў, што вось ёсць моцная Расія, якую яны ведаюць з дзяцінства, з якой нічога немагчыма зрабіць і нічога не можа здарыцца. І вось яны, якія ўсё іхнае жыццё свядомае, гэта ўсё, мы ж ужо 30 год жывем пры этой ўладзе, і нават тыя, каму было, напрыклад, 12-13 год, калі прыйшоў да ўлады Лука, яны ўсё сваё свядомае жыццё, всю сваю кар'еру жылі вось в гэтым стане. І ў іх проста не хапае, ну, вось, не хапае інтэлекту, каб зразумець, што вось гэта можа скончыцца заўтра. І што па іхных самых, па іх напісаных законах яны мусяць быць проста расстраляныя. Все. Некалькі тысячаў чалавек ужо сабе напрацавалі на расстрэлы. Па іхных законах дзеянні супраць дзяржавы, здрада, дзеянні супраць народа, якія прывялі да наступстваў, ну, страшных наступстваў, да гібелі людзей. Таму, ну, я это все описываю для сабе, па-першае, неспасобнасцю гэтых людзей просто уявіць наступствы, першае, і другое, інертнасцю мышлення, таму што чалавек просто не можа ўвесь час, яны разумеюць, што яны злачынцы, але чалавек не можа, ну, нармальны чалавек не можа жыць з гэтым уяўленнем, ну, засынаць, прачынацца, прыходзіць да сям'і, гадаваць дзяцей, адпраўляць іх у школу, вось з гэтай думкай, што я злачынца. І таму яны выдумляюць сабе любыя варыянты, што я ж выконваю загад, калі б не я, то тады б все абрынула. Вось гэта, ну, і все, што ім дае прапаганда, вось гэты стан чалавека адразу падхоплівае і на сабе прымярае. І тут дело ідзе і расійская прапаганда, і беларуская, все, што заўгодна, каб проста не думаць пра наступствы. Таму што думаць это, ну, это невыносная у дадзеным стане рэч. І яны проста не думаюць. Не думаюць, але падаецца, што ўсё роўна ўзброенага такога супрацьстаяння, напэўна, яны баяліся. Яшчэ раз скажу, яны б не баяліся, яны на яго не здатныя, проста не здатныя. Калі вы памятаеце, што мінімальнае супрацьстаянне, там адзін чалавек Кудзін заваліў 5, ну і яны просто, ну, яны все сваё жыццё рыхтаваліся, каб біць студэнтаў. Біць, закутымі ў браню, біць студэнтаў. І з гэтай псіхалогіяй, вось гэтыя, ну, гэтых людзей апісваюць у двары сцыкло. Вось гэтыя сцыклы,
бясконцыя. Яны просто яны не здатныя ні на што іншае. І няма ніякай сілы на тым баку. Тое, што яны там нейкія мышцы накачалі, это ні пра што не сведчыць. То есть тут ёсць людзі, якія прыдатныя для бойкі і непрыдатныя. Гэтыя людзі просто уже прафесійна атрымалі дэфармацыю, і яны непрыдатныя. Гаспадар Пет, вялікі вам дзякую, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў музыка Піт Паўлаў, з якім абмяркоўвалі рэакцыі беларусаў, таксама разважалі пасля таго, як пабачылі гэтае відэа, дзе танк едзе пад нацыянальным бело-чырвона-белым сцягам у Курскай вобласці Расіі. Прынамсі, некалькі палітвязняў выйшлі на волю паводле так званага памілавання, паведамляюць праваабаронцы, не называючы пакуль імёнаў. Тым часам Еўрапейскі суд правоў чалавека трэці раз адмовіў Андрэю Гнёту ў абароне ад экстрадыцыі. Беларускі рэжысёр застаецца пад хатнім арыштам у Сербіі і чакае пастановы апошняй інстанцыі. Апеляцыйны суд у ягонай справе адбудзецца 27 жніўня. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. У Віцебскім абласным судзе зноў судзяць палітзняволеную Вольгу Брыцікаву. Былую старшыню незалежнага прафсаюзу «Нафтан» з Наваполацку, якую ў красавіку асудзілі на 3 гады калоніі, вінавацяць паводле яшчэ 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. У Гомельскім абласным судзе пачаўся судовы працэс над былым міліцыянтам з Гомля Віленам Тургунавым. У сацыяльных сетках ён выказваўся пра палітычныя і сацыяльныя падзеі ды падтрымліваў Украіну. Суд праходзіць у закрытым рэжыме. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра новы прысуд палітвязню Васілю Кавалёву, якога ўвесну не вызвалілі з калоніі. Вынік суда пакуль невядомы. Палітвязень абскарджвае прысуд. Нямецчына перакідвае больш за 650 адзінак вайсковай тэхнікі ў Літву да мяжы з Беларуссю. Там да 8 верасня маюць прайсці вучэнні Grand Eagle 2-24. Заяўленая мэта вучэнняў – адпрацоўванне аператыўнага перакідвання нямецкіх вайсковых падраздзелаў у Літву для абароны ўсходняга флангу НАТО. Джо Байден на адкрыцці з'езду Дэмакратычнай партыі Злучаных Штатаў выступіў з развітальнай прамовай. Гэта гонар усяго майго жыцця быць вашым прэзідэнтам. Я люблю сваю працу, але сваю краіну я люблю больш. Прэзідэнт Злучаных Штатаў падкрэсліў у выступе важнасць лідарства краіны ў свеце і адзначыў унёсак сваёй адміністрацыі ў супрацьстаянне Расіі і Кітаю. Пасля 50 гадоў у палітыцы Джо Байден перадаў кіраванне партыі віцэ-прэзідэнту Камале Гэрыс. Еўразвяз абвясціў, што з 10 лістапада ўводзіцца новая сістэма рэгістрацыі заезду замежнікаў з трэціх краінаў. Змены датычаць і беларусаў. Новая аўтаматызаваная сістэма заменіць цяперашняе ручное прадстаўленне штампу ў пашпарце і будзе рэгістраваць імя падарожніка, тып праязнага дакументу, біяметрычныя звесткі, дату і месца заезду і выезду з еўразвязу. Персанальныя звесткі ў сістэме будуць захоўвацца 3 гады. У Менску створаць адзіную дзяжурна-дыспетчарскую службу. Пастанова Менгарвыканкаму з'явілася на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. У структуру аб'яднаюць 21 арганізацыю, у тым ліку ўпраўлення ўнутраных справаў, экстрэнныя камунальныя медычныя службы, чыгунку і аэрапорт. Цяпер па пільную дапамогу можна звяртацца на адзіны тэлефонны нумар 112. Ва ўкраіне дэпутаты Вярхоўнай Рады прагаласавалі наконт забароны рэлігійных арганізацыяў, звязаных з Расіяй. Законапраект можа зрабіць немагчымай легальную дзейнасць маскоўскага патрыярхату. У першым чытанні законапраект прынялі яшчэ летась у кастрычніку. Сёлета ў ліпені народныя дэпутаты блакавалі трыбуну Вярхоўнай Рады і сарвалі пленарнае паседжанне праз адмову разглядаць праект. За дапрацаваны законапраект у другім чытанні прагаласавалі 265 з 400 дэпутатаў. Закон набудзе моц праз 30 дзён пасля апублікавання. Але парафіі Украінскай праваслаўнай царквы маскоўскага патрыярхату будуць мець 9 месяцаў на тое, каб разарваць сувязі з РПЦ. А з намі на сувязі Наталья Васілевіч, тэолог, прадстаўніца хрысціянскай візіі. Гаспадарня Наталья, вітаю вас. Вітаю ўсіх. На вашу думку, як вось гэтае рашэнне ў суседняй краіне можа паўплываць на настроі сярод беларускіх праваслаўных? Я думаю, что для нас гэта небяспечнае рашэнне, таму што многія прыміраюць яго на сябе, так і разумеюць, што нават у дэмакратычнай краіне, калі дэмакратычная ўлада будзе, усе метады могуць быць выкарыстаны супраць групаў вернікаў. Цяпер многія вернікі так церпяць ад пераследу, рэжым Лукашенка пераследуе вернікаў, цэрквы за неправільную палітычную пазіцыю, і
бачна, што падобны пераслед за уяўную нават палітычную пазіцыю можа адбывацца і ў дэмакратычнай краіне і праз дэмакратычныя сродкі, такія як парламент, выбраны народам. І яшчэ адна небяспека ў тым, што вельмі палярызаванае грамадства ва ўкраіне і вельмі шмат выпадкаў, калі узнікаюць канфліктныя сітуацыі паміж людзьмі, паміж групамі людзей, гвалт узрастае. Так, ну зразумела, вайна ідзе, вельмі шмат у людзей эмоцыяў, і таму вось гэтыя злачынствы па прычыне ненавісці, яны ўзрастаюць ва ўкраіне. Я думаю, што пасля сённяшняга закону гэтыя злачынствы будуць яшчэ больш распаўсюджаныя. Я так скажу, па-першае, гэты закон яшчэ не дзейнічае, яго павінен падпісаць прэзідэнт. На гэта ў яго ёсць пэўны час, так? Потым гэты закон сапраўды забараняе РПЦ, паколькі няма сумневаў, што РПЦ кіруецца з Масквы. Гэта зразумела. Але пытанне ў тым, што УПЦ, которая раней была маскоўскага патрыархату, а цяпер сцвярджае, што яна да маскоўскага патрыархату дачынення больш не мае, гэта яшчэ павінна быць экспертыза праведзенасці. Сапраўды гэтая рэлігійная арганізацыя мае дачыненне да цэнтра кіравання ў Маскве, ці сапраўды яна кіруецца з Масквы. А потым будзе дадзены час на тое, каб прывесці ў адпаведнасць свой статус і разарваць стасункі з Масквой. То бок гэта не значыць, што на сённяшні дзень вось так проста возьмуць і па-за законам апынуцца ўсе святары, епіскапы, вернікі і прыходы Украінскай праваслаўнай царквы. Не, гэта пройдзе нейкі час, яшчэ невядома, як гэта ўсё будзе развівацца сітуацыя, але тое, што я сёння бачу ў чатах, напрыклад, украінскіх чатах, гэта сапраўды такія заклікі да гвалту нават, вось, супраць прадстаўнікоў, супраць ФСБшнай царквы, супраць маскоўскіх папоў і гэтак далей. Вось, пры гэтым трэба адзначыць, што Украінская праваслаўная царква гэта вельмі вялікая рэлігійная арганізацыя. Там сапраўды ёсць людзі розныя, там ёсць людзі патрыятычных пазіцый, людзі, якія вось нядаўна, пару дзён таму Мукачоўскай епархіі святар, які загінуў на фронце, святар Украінскай праваслаўнай царквы, было ягонае пахаванне як героя Украіны, яго адпявалі ў кафедральным саборы Украінскай праваслаўнай царквы. Вось, то есть ёсць вельмі вялікая колькасць людзей, якія і на фронце, і ва ўзброеных сілах, і пры гэтым яны належаць і захоўваюць вось такую лаяльнасць Украінскай праваслаўнай царкве не з-за любві да Масквы, а там па нейкіх іншых прычынах. Скажам, вось гэты канфлікт праваслаўны ва ўкраіне, ён доўга працягваецца ўжо шмат дзесяцігоддзяў, і якраз перад пачаткам уварвання альбо на самым пачатку ўварвання быў шанец на тое, што украінскае праваслаўе будзе аб'ядноўвацца, будзе шукаць такія кропкі нейкага дыялогу для того, каб аб'яднацца ў нейкай перспектыве ў адзіную царкву. Безумоўна, для того, каб аб'яднацца, трэба ставіцца адзін да аднаго з узаемнай павагай, і ёсць праекты, куды ўваходзяць багасловы, святары, вернікі, напрыклад, Сафійскае братства, якія спрабуюць гэты дыялог наладзіць. Але цяпер з-за таго, што зноў адна царква атрымлівае неяк статус падтрымліваемай дзяржавай, а іншая царква фактычна апынаецца па-за законам, гэты дыялог, яго вельмі складана наладзіць. Спадарня Наталья, але мы бачым, як Расія ўжо больш за 2,5 гады ажыццяўляе вось гэтую паўнамаштабную агрэсію, і таму, вядома, зразумелая матывацыя, мне падаецца, украінскіх таксама заканадаўцаў, як абмежаваць уплыў Расіі ўласна на ўкраінскае грамадства. І падаецца, што вось акурат РПЦ, мы маем гэтыя прыклады і ў Беларусі, зрэшты, на жаль, з'яўляецца такім правадніком рускага міру. Гэта такая цяжкая дылема паміж свабодай сумлення з аднаго боку, а з другого боку, вось, як абмежаваць такія дзеянні, якія проста працуюць на разбурэнне дзяржавы і таксама на парушэнне правоў іншых людзей. Спадарня Наталья, можа быць, у вас ёсць таксама нейкі, не ведаю, ці рэцэпт, ці нейкія думкі, як, на вашу думку, варта было б дзейнічаць, напрыклад, у Беларусі ў будучым? Мы не можам проста усю гэтую супольнасць вернікаў, святароў і епіскапаў зрабіць проста прадстаўнікамі царквы
агрэсара у сэнсе маскоўскага патрыархату, так, таму што гэта людзі, якія просто вось так апынуліся у гэтай рэлігійнай арганізацыі, і ў іх ёсць іншыя прычыны не пераходзіць у, напрыклад, у праваслаўную царкву Украіны, у тым ліку прычыны звязаныя з, як я казала, з гэтымі траўмамі і ранамі, якія былі данесены адзін адному, падмана рознага, маніпуляцыі, гвалту, і таму людзі просто з прычыны свайго сумлення не хочуць ісці ў царкву, напрыклад, як многія кажуць, я не хочу ісці ў тую царкву, якая мяне вымушае туды, каб я туды хадзіў, просто з прынцыпу, я не хочу туды хадзіць, я не хочу, каб мяне змушалі хадзіць у царкву. Я думаю, што ўсё ж такі мы сёння, кожны з нас укладае вось на гэтыя шалі вагаў, да, свой каменчык, куды мы пачнем гэты хайп, і менавіта таму нават у крытыцы рэжыма Лукашенка альбо там прапагандыстаў, альбо там нейкіх прадстаўнікоў рэжыма, так, мы павінны захоўваць нейкія межы, не пераступаць гэтыя межы, нават калі нам вельмі хочацца, і калі нас все эмоцыі крычаць пра тое, што вось мы можам выкарыстоўваць тыя самыя метады, якія выкарыстоўваюць яны для барацьбы з намі. Адказнасць сродкаў масавай інфармацыі вельмі вялікая, і адказнасць кожнага з нас, кожнага чалавека, беларуса, вось, каб мы падыходзілі неяк з такой цвярозай галавой да ўсіх пытанняў, і сапраўды я не кажу пра тое, што трэба ўсім усё дараваць, не трэба нікога злачынцаў не трэба пераследаваць, трэба пераследаваць злачынцаў, злачынцы павінны быць пакараныя, але такія самасуды нейкія, альбо вот гвалт, ён не павінен мець месца, такі вот бессэнсоўны просто гвалт для помсты, гвалт для таго, каб выпусціць эмоцыі. Вось, у гэтым сэнс суіснавання грамадства. Мы сёння таксама павінны разумець, што сёння нават унутры дэмакратычнага руху мы закладаем падмуркі нашай будучай Беларусі, вось, і зноў-такі пазбягаць таго, каб беларускі народ быў палярызаваны, і думаць пра тое, што нам патрэбны дыялог і нам патрэбнае узаемнае суіснаванне. Спадарня Наталья, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. З намі на сувязі была тэолог Наталья Васілевіч, прадстаўніца тэлеграм-каналу «Хрысціянская візія». Мінулай ноччу ў свеце сустракалі першую ў гэтым годзе суперпоўню. Калі месяц дасягае найбліжэйшага да зямлі пункта сваёй арбіты, спадарожнік планеты выглядае нашмат большым, чым звычайна. Давайте зернем на суперпоўню без каментара. Дзякуй, што былі з намі. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся, калі ласка, на наш YouTube канал Белсат News, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Свабоды і міру вам!